questo, Come sta eccellenza? Sta meglio? Sempre vivo, sempre verde lei, come un abete. Come sta? Tutto bene? Contento? Bello, Сёння вялікі дзень для ўсяго нашага прыгоду і дыяцэзіі. Гэта гістарычны першы візіт апастольскага нунцыя на беларускай зямлі да санктуарыя Маці Божай Тракельскай. Вы прыехалі да нас на ўрачыстасць, каб абвясціць мудрае архіпастырскае слова ад усіх парафіянаў, вернікаў і пілігрымаў, якія тут сабраліся. Мы дзякуем за наведванне нашага санктуарыя Маці Божай Тракельскай. У нас маленькі касцёл, але ў яго вялікае сэрца, і яно радасна сустракае вас. Ваш прыезд прыйшоўшы на галоўнае свята ў нашай дыяцэзіі, урачыстасць Маці Божай Тракельскай, каралевы нашых сем'яў. Няхай Маці Божа Тракельская апякуецца вамі. Господь умацаваў вас у нясенні апастольскага служэння на нашай роднай зямлі. Мы дзякуем. Сердечно вітаю вас усіх, дорогі пілігрими надії, які прибыли сюди на штогадовые отпустовые урочистости у гонор Найсвятейшей Панны Марии, королевы наших семьям.
Дозвольте на початку некалькі слов для нашого шановного гостя на його родній мові. Гэтыя словы прывітання і нашай удзячнасці і пашаны для ксяндза арцыбіскупа Ініцію, а в яго асобе для нашага папы Льва XIV. Mi onoro salutare e dare un cordiale benvenuto a Sua Eccellenza Reverendissima Monsignor Ignazio Cefalia, Nunzio Apostolico in Bielorussia. Eccellenza Reverendissima, siamo onorati che la sua prima visita alla diocesi di Grodno avviene proprio qui, nel santuario mariano di Trochele. È un segno molto bello e provvidenziale. All'intercessione materna di Maria vogliamo affidare la missione che Vostra Eccellenza svolge nel nostro Paese. Sia efficace e fruttuosa per il bene della sede apostolica e della Chiesa Cattolica in Bielorussia. La presenza di Vostra Eccellenza tra noi è un segno visibile della vicinanza paterna del Sommo Pontefice Leone al popolo di Dio nel nostro Paese. Cogliamo l'occasione per assicurare il Santo Padre di una costante e fervida preghiera che eleviamo per Lui e secondo tutte le sue intenzioni. Voglia trasmettere a Sua Santità da parte nostra le espressioni più sincere di devozione filiale e di incondizionata fedeltà. Invito Vostra Eccellenza a presiedere la celebrazione eucaristica e a proclamare la parola di Dio. Benvenuto, Eccellenza. Siamo riuniti oggi in questo luogo sacro, il santuario della Beata Vergine Maria di Trocheli, cuore mariano di questa amata diocesi di Grodno. Come rappresentante pontificio vi porto il saluto paterno e la benedizione del Papa Leone. Сёння, дарагія браты і сёстры ў Хрысце, мы сабраліся ў гэтым святым месцы, у санктуары Найсвяцейшай Панны Марыі Тракельскай, якое з'яўляецца марыйным сэрцам гэтай узлюбленай гродзенскай дыяцэзіі. Як прадстаўнік папы, я перадаю вам айцоўскае прывітанне і благаслаўленне святога айца папы Льва. Per la fraternità che mi ha sempre dimostrato fin dal primo momento che l'ho incontrata. Дзякуй, вялікая ваша эксцэленцыя, за гэта братэрства, якое вы мне сведчылі з самага пачатку нашай сустрэчы тут. Dio benedica il suo ministero episcopale con frutti abbondanti e il popolo santo che qui davanti a noi Dio le ha affidato. Нехай Бог благословіць вашае пастырскае служэнне шчодрымі плёнамі і таксама гэты святы народ, які давераны вашай пастырскай апецы. Vi confesso che già mi sento a casa mia. Прызнаюся, што я адчуваю ўжо сябе дома. Біскуп Ініцію Чефалія, ад ім'я парафії і усіх тих, хто зібрався у нашому санктуарі на урочистість Маті Божої Тракельської, хочемо виказати сердечну подяку за угоду, яким був для нас сьогоднішній ваш візит,
Ми з великою радістю прийняли апостольського нунція на Білорусі у гэтым асаблівым месцы для кожнага верніка. Ми дякуємо вам за дар присутності, за Слово Божие, якое умацавало нашу віру і накіравало наше серце до Бога. Ми дякуємо вам за тое, що ви старшинствовали на свято Маті Божої Тракельської і за любые слови, сутешення і любові, які архібіскуп накерував для всіх присутних. Пам'ять про архібіскупа застанеться у наших серцях, і молитви, учинені у гэтай святині, так само будуть за вас. Дякуємо за присутність на нашій урочистості архібіскупу Юзефу, нашому архібіскупу Володимиру і усім біскупам і святарам. Жадаємо кожному багаття Божих ласк, заступництва Маті Божої Тракельської і сил для дальнейшего пасторського служення. З повагою і подякою від парафіянів і усіх присутних. Omnipotent Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.